Вітаначкі, мяне завуць Хатнік. Я жыву ў гэтай хаце ўжо 200 гадоў. Сёлета да бабулі прывезлі не спайку. Ён не любіць спаць, а любіць прыгоды. Сапраўдны беларус. А яшчэ не спайка вельмі добры. Некалі выратаваў бусліка і нават памірыў пяруна з вялесам. Але сёння ён нейкі сумны. Ты што там робіш, хлопча? Сяброўкай сваёй размаўляю. Мне думалася, што гэта я твой сябар. Зорачка, сябровачка мая, мне вельмі тут падабаецца, але я вельмі сумую па дому, па месцы, дзе мае мама з татам, дзе мае сябры, дзе мой родны двор. Зорачка, калі ласка, скажы, а ты заўсёды тут была? А ты можаш аднесці мяне дамоў? Зорачка... Што здарылася? Зорачка знікла! Ну, слава журавіначкам! Я ўжо падумаў, нешта жахлівае здарылася. Гэта жахліва! Не, хлопча, зоркі знікаюць, так бывае. Ведаеш, калі такое здараецца, трэба загадваць жаданне. Дакладна? Дакладна. Зразумеў. Добра. Зорачка, ты знікла? Але паслухай, у мяне ёсць мара. Хто мяне клікаў? Я цябе не клікаў. Але ж ты сказаў мара. Я думаў, гэта значыць мечта. Так, але ж гэта і маё імя. Я багіня Мара. Гэта я раблю, каб зоркі затухалі. Бо няма нічога вечнага на зямлі. А вось на небе... Я ўжо стаміўся ад вас усіх! Хачу дадому! Я магу гэта зладзіць. Як гэта? Хадзем са мной. Знікла. Няхай яна яго і супакойвае. Сябр яшчэ. Я вось буду сябраваць з печкай. Зараз будзеш дома. Чаму табе не весела? Гэта не мой дом. Я так старалася. Я не дам пакрыўдзіць майго сябра! Што тут адбываецца? Дзе я? Ты дома. Гэта не мой дом! Мой дом там, дзе мае бацькі, дзе мае сябры. Хатнік, ты таксама мой дом. І ты мой дом, не спайка. Ну і добра, пакіньце мяне. Застануся тут адна. Ніхто мне не патрэбны. Мара, паслухай, калі табе самотна, ты заходзь да нас у госці. Гарбаты пап'ём, у прыстаўку пагуляем. Мы заўсёды табе будзем рады, толькі не сумуй. Добра, дзякуй табе. Ты такі цудоўны хлопчык. Вось, трымай, гэта табе. Няхай асвятляе твой шлях. Не хачу спаць. Пачытай тады кніжку, з карысцю час правядзеш. Даведаешся пра нешта новае, а потым спаць захочаш. Ай, не хачу чытаць. А сапраўдным беларусам хочаш быць? Хачу. А ты ведаеш, што беларусы заўсёды былі начытаныя? Ну, напэўна, так. А ведаеш, хто надрукаваў першую кнігу ва ўсёй усходняй Еўропе? Не. Францыск Скарына. Ён быў
з беларускіх зямель. Ого,